Раз. Добрый вечер, сябры! Диджей Топа рады вітать вас у нашем эфире! Як настрой? Чудовный! Поехали! Привітання, сябри! Салют, Топа! Йоу! У нашу студію завітав знакомитий Буслік з Колиханки! Як справи, Буслік? Ой, Буслік, мікрофон уключений. Ти чому мовчиш? мікрофон! Ай! Поважані сябри, наш гость чомусь звалився під стол. Який веселий у нас Буслік. Напевно, гэта яго фірменнае прывітанне. Што? Якое прывітанне? Я яшчэ не паспеў нічога сказаць. Бліжэй да мікрафона, Буслік, не саромся. Ты у эфіры. А я і не саромлюся. А здорова у цябе, Топа, атрымліваецца. Сёння ж дзень радыё. Вось я і вырашыў паспрабаваць дыджэем быць. Дыджэем? Ну, вядучым па-іншаму. І я хочу паспрабаваць. Паспрабуй. Толькі гэта справа няпростая. Справішся. Ага, буду вельмі старацца. Дыджэй павінен добра разбірацца ў музыцы, таму што ён не толькі перад мікрафонам гаворыць, але і песні ўключае для слухачоў. Ты разбіраешся ў песнях? Не ведаю. А ў музычных стылях? А што гэта? Ну, можаш поп-музыку ад оперы адрозніць. Опера гэта так? Ого! А поп-музыка? Гэта так. Тыц. Ух ты, малайчына, Буслік! З цябе можа атрымацца добры дыджэй. Дзякуй, Топачка. Ну, толькі табе яшчэ трэба навучыцца хутка гаварыць. Ды я і так хутка гавару. Не, усе радыёслухачы могуць заснуць, пакуль цябе слухаць будуць. А як паскорыцца? Хуткамоўкі вучы. Ведаеш якую? Чтоб я, калі дзе што-небудзь якое, а то я ніколі нідзе нічога ніякага. Добра, а цяпер паспрабуй хутчэй. Чтоб я, калі дзе што-небудзь якое, а то я ніколі нідзе нічога ніякага. Добрый вечер, деточки мои любые кветочки. О, дзядуля Добрадзей, прывітанне. Чтоб я, калі дзе што-небудзь якое, а то я ніколі нідзе нічога ніякага. Ой, прабачце, я не зразумеў, што Буслік кажа. А, можа, гэта прывітанне на якой-небудзь невядомай мне мове. Гэта я па-беларуску, проста вучу хуткамоўкі. Ой, дык ты хуткамоўкі гаварыў, а я адразу не здагадаўся. Малайчына, патрэбная справа. Буслік хоча радыё дыджэем быць, як і я. Ой, за якую складаную і адказную справу вы ўзяліся? А што тут такого? У музыцы мы разбіраемся, хутка гаварыць умеем, мікрафон у нас ёсць, навушнікі таксама. Так што хутка будзеце слухаць нас у прамым эфіры. Ой, з задавальненнем. Зараз настроюся на вашу хвалю і буду самым уважлівым слухачом. Дядулечка, вы адарвацца ад свайго прыёмніка не зможаце. Таму што мы самыя лепшыя радыё-дыджэі. О, а пра што ж вы гаварыць будзеце? Як пра што? Пра ўсё! Пра ўсё, што бачым. Так усе дыджэі робяць. Цікава паслухаць. Так? Буслік, пачынай. Не, ты першы. А чаму я? Ну, гавары. Увага! Ля мікрафона Буслік і Топа. І сёння цудоўнае надвор'е, і сонейка свеціць, і птушкі спяваюць, і настрой добры, І дзе гук? Буслік, ты чаго маўчыш? У мяне крыльца засвярпела, пачакай. Буслік, якое крыльца? Слухачы чакаюць. О, а дзе радыёвядучыя? Нічога не чуваць? Прывітанне, у эфіры Буслік і Топа. Настрой цудоўны, надвор'е добрае, а яшчэ гаварыць, што я не ведаю. Далей гаварыць будзе Топа. О, Буслік, а чаму я? Ты пачаў, ты працягвай. Можа, тады музыку ўключы. А якую?
Ну, тое, што табе падабаецца. Такая песня ёсць. Тыц, ты, тыц, тыц. Тыц, нешта я не разумею. Про якую песню ты говориш? Зараз я сам праспяваю. Давай. Тыц, тыц, тыц. Што за дыджэй? І гавораць нічога цікавага. І музыка нейкая сумная. Давядзецца шукаць іншую радыёхвалю. Так. Юлечка, што вы робіце? Чаму нас не жадаеце слухаць? Ой, таму што нешта нецікава стала. Мы ж усё па правілах радыё-дыджэяў рабілі. І гаварылі, і музыку шукалі. Усё правільна, толькі ранавата вы ў радыёвядучыя запісаліся. Гэта чаму? Ой, для таго, каб іншым было цікава вас слухаць, трэба самому шмат чаго ведаць, многа чытаць, ды ва ўсім разбірацца. І праўда, пералічыць, што сонейка свеціць, ды дожджыка няма, недастаткова. І абавязкова усім дыджэям трэба мець добры настрой, каб ім дзяліцца са сваімі слухачамі. А хіба настрой можна перадаць праз радыёпрыёмнік? Яшчэ як, і праз экран таксама. Так што давайце шмат чытаць, адзін аднаго слухаць і дзяліцца сваім цудоўным настроем. А давайте яшчэ падзелімся цікавым мультфільмам. Глядзім мультфільм. Ну вось, а зараз, дзетачкі, мае любыя кветачкі, надышоў час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся спаць. Ну, тады пабеглі настройвацца на хвалю цікавых сноў. Задавальненнем. Вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні цень, сонны цень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясы, змоўклі птушак галасы, і буслы ў гняздо схавалі свае доўгія носы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Пакрысе на расе потухаюць зоркі з плюшкі. Гулі ўсе, казкі ўсе, пахаваныя пад падушкі. Спяць і мышкі, і стрыжы, спяць машыны ў гаражы. Ты таксама каля мамы ціха-ціхенька ляжы. Баю-бай, баю-бай, вачаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разам з намі засынай. Баю-бай, баю-бай,